Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Гісторыя з затрыманнем расійскіх баевікоў, якія прыехалі ў Беларусь для дэстабілізацыі абстаноўкі ў перыяд выбарчай кампаніі, выклікала шмат разваг наконт магчымых варыянтаў працягу гэтай электаральнай кампаніі. Да прыкладу, ці не скарыстаюцца гэтай магчымасцю ўлады, каб абмежаваць агітацыйную дзейнасць кандыдатаў прэзідэнта, ну ці ўвогуле увесці якое-небудзь там надзвычайнае становішча і перанесці выбары на нейкі час. Ці сапраўды знешнія гульцы ўмешваюцца у нашу выбарчую кампанію ва ўнутраныя справы ў Беларусі, і што можна чакаць ад будучым ад электаральнай кампаніі, мы абмяркуем з маімі гасцямі ў студыі. А гэта аналітык грамадскага аб'яднання Белая Русь Пётр Пятроўскі і кіраўнік Цэнтра стратэгічных і знешнепалітычных даследаванняў Арсеній Сівіцкі. Добрый дзень, шановное гаспадарства. Арсеній, Пётр, я адразу да вас, як да чалавека, які паўсюль мае сваіх людзей, якому вядомыя ўсе таямніцы і тое, што не выносіцца на публіку. Можа, вы нам раскрыеце ўсё ж такі таямніцу, якія там я чытаў учора тэлеграм-каналы, і там пісалі пра тое, што усур'ёз абмяркоўваецца у атачэнні бліжэйшым кандыдата Лукашэнкі і прэзідэнта Лукашэнкі магчымасць увядзення надзвычайнага становішча і, ну, адпаведна тады і пераноса выбараў. Я не думаю, што гэта мажліва, таму што самая галоўная задача дзеючай улады на дадзены момант правесці электаральную кампанію у вызначаны тэрмін. Тыя сілы, якія хочуць дэстабілізаваць сітуацыю, ім, канешне, выгодна гэтую кампанію, каб яна не адбылася, падлік галасоў ці не адбыўся, ці пачалася буча якая-небудзь, і выбары перанесеныя. Таму што любой перанос выбараў – гэта дэманстрацыя таго, што ўлада не ўсё кантралюе. Тое, што яна не кантралюе працэс. Тое, што яна не кантралюе краіну. Тыя сілы, якія хочуць скінуць гэтую ўладу, ім выгодна наадварот, каб выбары не адбыліся, каб выбары былі перанесеныя, каб прадэманстраваць, што ўлада ўжо хістаецца. І больш за тое скажу, у нас па надзвычайным становішчы маецца законы. Тое, што адбылося учора, дэманструе, што і без надзвычайнага становішча нашыя ўлады даволі якасна на гэты конт рэагуюць і папярэджваюць. Больш за тое, іх галоўная задача забяспечыць бяспеку тых кандыдатаў. І самае галоўнае Святланы Ціханаўскай, таму што, на мой погляд, самая небяспека – гэта жыцці. На мой погляд. Чаму? Таму што яна з'яўляецца такім сімвалам пратэснага электарату, але пры гэтым яна не кіруе ўласным штабам, кіруе штабам іншай. Яна такой абраз, сімвал. І уяўляеце, калі гэты абраз і сімвал будзе акрываўлены. Гэта мабілізацыя пратэснага электарату, гэта выйсце па-за дэмакратычныя межы працэдуры выбараў, гэта паніка, гэта пратэсты, ну, тое, што трэба тым, хто хоча дэстабілізаваць сітуацыю. Арсеній, адпаведна пытанне пра тое ж самае магчымасць увядзення надзвычайнага становішча, а як адсюль вынікае адно з другога, наколькі ўсё ж такі, вот асабіста вы, як аналітык, дапускаеце, што гэта сапраўды былі людзі, якія прыехалі сюды з мэтай дэстабілізаваць сітуацыю, ну, а тады як вынік рэакцыя ўлады можа быць і ўвядзенне нейкага становішча? Ну, трэба азначыць, што на дадзены момант падстаў для ўвядзення ці надзвычайнага, ці ваеннага становішча пакуль не назіраецца. Усе пагрозы, якія існуюць, яны прэвентыўна стрымліваюцца, і увядзенне ваеннага становішча будзе залежыць перш за ўсё ад наступнай дынамікі сітуацыі. То бок усё будзе залежыць ад таго, наколькі паспяхова вось гэтыя групы будуць здольныя вырашаць тыя задачы, якія перад імі паставілі іх замоўцы.
А перш за ўсё гэта безусловно дэстабілізацыя сітуацыі з прымяненнем сілы і сапраўды дзейнасць незаконных узброеных фармаванняў, а таксама дыверсійна выведчых груп на тэрыторыі Беларусі дае падставы дзеля таго, каб ваеннае становішча ўводзіць. Таму ўсё будзе залежаць ад таго, як сітуацыя будзе развівацца зусім скора, напярэдадні дня галасавання, а таксама у наступныя дні. Такім чынам, вось даволі дзіўная сітуацыя. З аднаго боку, праўладны аналітык сцвярджае, што гэтыя групы сапраўды прыехалі дэстабілізаваць сітуацыю. З другого боку, і чалавека, якого, можа быць, асаблівых сімпатыях да ўлады не западозрыш, таксама гэтай жа думкі прытрымліваецца. Пётр, і ўсё ж такі, я чытаў учора расійскія тэлеграм-каналы найперш, і у нас таксама, якія казалі, Беларусь выкарыстоўваецца здаўна, прычым па дамоўленасці ледзь не з Лукашэнкам, як хаб для транзіту вось гэтых баевікоў прыватных кампаній для іх перасоўвання ў афрыканскія краіны. Па-першае, прыватныя кампаніі гэта не кампаніі дзяржаўныя. У Расійскай Федэрацыі забаронена іх дзейнасць таксама, як у Рэспубліцы Беларусь. Па-другое, ось цікава, хаб, як яны пішуць у Судан, праз Турэччыну, у прыватнай вайсковай кампаніі Прыгожына, Вагнер, маецца канкрэтная супярэчнасці з Турэччынай у Лівіі. Калі б яны туды ехалі праз Беларусь, іх бы там Эрдаган бы скруціў бы, не ў Беларусі бы іх скруцілі, у Эрдагана бы іх скруцілі б. І трэці фактар, глядзіце, прыехаць сюды, у санаторый, пасядзець у санаторыі. Мне такое пачуццё, што санаторый гэта прыкрыццё, людзі, спартоўцы прыехалі з пуцёўкамі адпачываць, рыхтавацца там да новага сезону. Тут Беларусь ніколі за маю гісторыю, я як памятаю, ніколі, я размаўляю тым ліку і з вайскоўцамі, з людзьмі з сілавога блоку, ніколі не сустракаў інфармацыі, што якаясь прыватная вайсковая кампанія праз Беларусь выкарыстоўвалася. Да і самае галоўнае, чаму Расія, калі яна так хоча, яна што, не можа выкарыстаць уласныя там сілы, летак узяць пад Масквой, паляцець напрамкі у гэты там Судан? Гэта смешна проста. Алігархі лятаюць на курорты напрамкі, без всякіх каранцінаў, а прыватнай вайсковай кампаніі патрэбны менскі хаб, гэта смешна проста. Дзякуй, Арсеній. Сапраўды, я пагажуся з Пятром, што у Расіі не існуе ніякіх прыватных ваенных кампаній, але трэба разумець, што гэта проста такая форма, пад прыкрыццём якой працуюць сілы спецыяльных аперацый узброеных сілаў Расійскай Федэрацыі. І калі казаць пра хабы, то гэта татальная хлусня, таму што звычайна вось гэтыя падраздзяленні, будь гэта ЧВК «Вагнер», ці гэта падраздзяленні гэтых сілаў спецыяльных аперацый, якія пад прыкрыццём ЧВК «Вагнер» працуюць, яны ўжываюць ваенна-транспартную авіяцыю узброеных сілаў Расійскай Федэрацыі, ці, бываюць такія сітуацыі, калі проста выкарыстоўваюцца чартары. Ёсць адзіны хаб для гэтых падраздзяленняў на блізкаўсходнім накірунку. Ён знаходзіцца ў Сірыі на базе ВКС Расіі ў Хменіме. Вось спачатку яны туды прылятаюць, а потым іх ужо размяркоўваюць па рэгіёну. У Сірыю, Лівію, там цэнтральна-афрыканскую краіну і гэтак далей. Таму, сапраўды, тут, хутчэй за ўсё, гэта вельмі падобна на такую легенду прыкрыцця. Тут самае галоўнае яшчэ трэба дадаць. Афіцыйнай рэакцыі Расіі да сёння няма. Ёсць рэакцыя Савета Федэрацыі, даволі эмацыйная, што намеснік старшыні Савета Федэрацыі сказаў, што ён не верыць. І ёсць рэакцыя Дзярждумы, дзе сказалі, вы, грамадзяне Расіі, не ездзіце пакуль у Беларусь.
Все, официальной реакции ни МЗС России, ни Минобороны России, ни администрации президента Российской Федерации до сёння няма. А уже фактично сутки прошли. Ну вось глядзіце, сітуацыя ў тым, што вось так пачыналіся таксама крымскія падзеі, што спачатку заехалі так званыя ваенныя турысты і засяліліся ў санаторыі крымскія, каб ствараць масоўку якраз для дзеяння ўжо спецыяльна падрыхтаваных падраздзяленняў сіл спецыяльных аперацый, так званых вежлівых чалавечкаў. І як і тады ніякай афіцыйнай рэакцыі з расійскага боку не было. Владимир Путин што казаў тады? Нашых вайскоўцаў там няма, а ёсць там, можа быць, людзі ў прыватным статусе, якія закупіліся ў любым военторге і вырашылі дапамагчы братэрскаму украінскаму народу. Таму відавочна, што і зараз не будзе ніякай афіцыйнай рэакцыі, таму што калі праводзіцца тайныя аперацыі, ніякіх афіцыйных рэакцый звычайна не даецца. І справа ў тым, што відавочна гэта не першая, не апошняя група, і нават та лічба, якая была агучана, 200 чалавек, гэта толькі пачатак. Калі глядзець на тое, як усё развівалася падчас крымскай аперацыі, як мінімум яшчэ 2000 чалавек з сілаў спецыяльных аперацый, тыя самыя вежлівыя людзі, яны былі далучаны і перакінуты на крымскі паўвостраў, каб забяспечыць уже поспех правядзення гэтай аперацыі. Таму мне падаецца, што рызыка таго, што ўсё больш і больш такіх групаў будзе спрабаваць на тэрыторыю Беларусі пранікнуць, і яны ўжо знаходзяцца на тэрыторыі, існуе, і таму трэба разглядаць усе сцэнары, уключаючы увядзенне ваеннага стану, і ў гэтых умовах гэта цалкам натуральна. Нават калі ідзе гаворка пра імітацыю пэўных дэмакратычных працэдур падчас выбарчай кампаніі. Усе разумеюць, што сітуацыя ў адносінах з Расіяй вельмі напружаная, і нават на захадзе гэта разумеюць. Дзякуй. Пётр, сапраўды, глядзіце, пачалі мы з таго, што абодва вы згодныя з тым, што гэта хутчэй за ўсё праўда. Прыехалі яны сюды з канкрэтнай мэтай дэстабілізацыі абстаноўкі падчас выбарчай кампаніі. Арсеній пайшоў далей і прывёў паралель з Крымам. Калі прымаць да ўвагі, што прыехалі дэстабілізаваць, з якой мэтай? Хто за гэтым стаіць? Тут сапраўды распрацоўваецца такі крымскі сцэнар у Беларусі? Ці на чыю замову яны прыехалі? Тут вельмі складана казаць, на чыю замову яны прыехалі, таму што я з самага пачатку гэтай выбарчай кампаніі акрэсліў канкрэтных расійскіх актараў, якія зацікаўлены ў дэстабілізацыі абстаноўкі. Ад Газпраму і Дзеріпаскі да зусім фінансавых групаў іншых. Паглядзіце, сёння Газпраму абрэзалі выйсце па вываду іх грошай з Расіі нелегальнаму, вось гэтым, праз Белгазпрамбанк, банка ДЛВ, там мільярды даляраў выходзіла. Чалавек, які забяспечыў гэтае выйсце, нават імкнуўся стаць кандыдатам на пасаду прэзідэнта. Другі чалавек, дарэчы, мы забываем, што політэхнолага Шклярова, політэхнолага Ціхановскага, учора таксама затрымалі. Другі чалавек Ціхановскі звязаны з Дзеріпаскам, звязаны з іншымі. Разумееце, рыльца ў пушку тут ужо, як кажуць, не схаваешся. Пытанне мэты, таму што крымскі сцэнар прадугледжвае ліквідацыю дзеючай улады ў Рэспубліцы Беларусь і фактычную інкарпарацыю Беларусі ў склад Расійскай Федэрацыі ці пераўтварэнне Беларусі ў просты пратэктарат, марыянеткавую дзяржаву. Другі сцэнар кажа пра іншае: нанясенне максімальнай шкоды, пагаршэнне перамоўных пазіцый Рэспублікі Беларусь дзеля таго, каб яна была татальна згаворчыва, таму што зараз Беларусь з'яўляецца старшынёй у межах ЕАЭС, а понятно, што паліўна-энергетычны комплекс не вельмі хоча, каб гэтыя рынкі былі створаны. І самае галоўнае тут, на мой погляд,
асоба Александра Лукашэнкі, яго прынцыповая пазіцыя па адстойванні суверэнітэта і незалежнасці надакушыла даволі вялікам колькасці эстэблішменту Расійскай Федэрацыі. Мы гэта павінны разумець. І тое, што ўчора было прадэманстравана, гэта прадэманстравана. Мы можам добра ці дрэнна да Лукашэнкі адносіцца. Ён гатовы адстойваць суверэнітэт і незалежнасць нашай краіны. Арсений, вот прогучалі словы про незадаволенасць пэўных там колаў прадстаўнікоў па расійска эстэблішмента. У той же час я шмат чытаю про тое, што у Расіі, выбачайце мяне, як і ў Беларусі, ні адзін, хай сабе нават там алігарх ці эстэблішмен, які ці вумен нічога не зробяць значнае, тым больш без там дазволу галоснага, негалоснага, ці ўзгаднення з Пуціным ці яго бліжэйшым атачэннем. У такім выпадку, калі хай сабе нейкая там вежа Крамля адна нешта тут вырашыла замуціць у Беларусі, ці магла яна зрабіць это за спіной, не параіўшыся з Пуціным? Ну, мне падаецца, што гэта вялікі міт пра існаванне там пэўных вежаў у Крамлі, якія там спаборнічаюць адзін з адным за менавіта вызначэнне стратэгічнага парадку дня. То бок, вось мне падаецца, тут існуе поўны кансэнсус сярод розных груп. Справа ў тым, што яны могуць спаборнічаць у пошуку шляхоў, як гэтыя стратэгічныя мэты рэалізоўваць. Але калі мы звяртаемся да прыватнай кампаніі ваеннай «Вагнер», тут усё зразумела, таму што яна не падпарадкоўваецца нават гэтаму пуцінскаму повару Евгенію Прыгожыну. Яна падпарадкоўваецца камандаванню сілаў спецыяльных аперацый узброеных сілаў Расійскай Федэрацыі. Таму яны ўсе трэніруюцца на тэрыторыі расійскіх ваенных частак і базаў. І тое, што вось таксама спадар Раўкоў, дзяржсекратар Савета бяспекі, агучыў пра тое, што вось створаны лагеры на Пскоўшчыне, таксама пад Псковам. Гэта ж таксама як бы цалкам натуральна, таму што у Пскове дыслакуюцца як мінімум 2 аб'яднання сіл спецыяльных аперацый. Гэта 76-я дэсантна-штурмавая дывізія і 2-я брыгада спецпрызначэння. І таму зразумела, што вось проста так гэтыя людзі па сваёй волі сюды не маглі прыехаць, тым больш, што існуе з расійскага боку асобы рэжым кантролю за мяжой, і таму, каб яны маглі сюды прыехаць, ім было дано зялёнае святло. І было дано святло, мы разумеем, кем, гэта памежная служба ФСБ, і мне падаецца, мы гэты сцэнары ўжо даволі даўно з вами абмяркоўвалі, Зміцер. Справа ў тым, што яшчэ ў 15-м годзе, калі чытаць вось гэты ведамственныя часопісы, там ужо прасочваліся такія думкі, што ёсць пагроза страціць уплыў на Беларусь. І таму трэба падрыхтавацца да пэўных прэвентыўных дзеянняў, каб захаваць Беларусь у сваёй геапалітычнай арбіце. І я чаму пра гэта кажу? Таму што ўсё гэта пісалася нават пры тым, што пры ўладзе ў Беларусі знаходзіўся Александр Лукашенко, што Беларусь фармальна з'яўлялася хаўруснікам Расійскай Федэрацыі, не збіралася не выходзіць з Еўразійскага эканамічнага саюзу ці з АДКБ, таксама не дэманстравала свайго жадання далучыцца да ЕС і НАТО, і ўсё роўна Беларусь фігуравала ў такім жа самым кантэксце, як Украіна, у тым ліку у справах здачы кіраўніцтва расійскай ваеннай выведкі.
Таму ну зразумела, што пэўныя планы яны былі ўжо падрыхтаваны і значна раней, як мінімум з 15 года, калі пачалося вось гэта нарастаючае абвастрэнне адносінаў з Расійскай Федэрацыяй. Ну і зараз хутчэй за ўсё вось гэты план быў актываваны. І зразумела, што рашэнне прынималася на самом верху. Чаму гэтае рашэнне было актывавана? Я тут таксама згодны з Пятром, што сапраўды у Крамлі ўжо зразумелі, што навязаць вось гэтую новую інтэграцыйную здзелку па паглыбленай інтэграцыі, якую Александр Лукашенко назваў інкарпарацыяй і праглынаннем, якая прадугледжвае, ну, па сутнасці тое, што мы там 95% са слоў гаспадара Семашкі, амбасадара Беларусі ў Расіі, павінны перадаць 95% нашага суверэнітэту, ну, па сутнасці ў Маскву. І пры тым, што гэта не будзе той саюз, у якім Беларусь мае права вета, як зараз. І гэта цалкам разумее Александр Лукашенко, таму ён дэ-факта ён выйшаў з гэтых перамоў. Не гледзячы на ўсе гэтыя рытарычныя заявы і амбасадара і там некаторых беларускіх афіцыйных асоб. І безумоўна гэта не спадабалася Крамлю, таму што ў Крамля ёсць вельмі амбіцыйная геапалітычная цэль стварыць вось гэтую саюзную дзяржаву, таму што мы бачым, што адбываецца ў Расіі. Узровень жыцця паніжаецца, узровень пратэсных настрояў расце, рэферэндум па новай канстытуцыі паказаў, што ну, па сутнасці Расія набліжаецца да крызіса легітымнасці, таму гэтую праблему трэба неяк вырашаць. Як будуць вырашаць? Ну, хутчэй за ўсё, як заўсёды, з дапамогай дэманстрацыі новых геапалітычных поспехаў, таму што іншай стратэгіі, нейкай канструктыўнай, якая сфокусавана на дасягненнях у сферы сацыяльна-эканамічнага развіцця, у расійскіх эліт няма. І таму вось адказ Александра Лукашенка, яго супрацьстаянне з Расіяй па гэтаму пытанню, яго пазіцыя па захаванню суверэнітэта і незалежнасці, гэта якраз з'яўляецца бар'ерам на шляху рэалізацыі гэтай геапалітычнай мэты. Дзякуй, Арсеній. Пётр, ўсё ж такі атрымліваецца, што да, ну вот прыйшлі да высновы, што сапраўды прыехалі людзі для того, каб тут нешта такое намуціць. Магчыма, скончылася б крывёй і... Ну, мы яшчэ не ведаем, чым скончыцца. Ну, яшчэ 160 ці сколькі там іх не знайшлі, толькі 33. Да, вот і тут дзіўная как бы сітуацыя. Ну, можа быць, сапраўды маўчаць афіцыйныя нейкія структуры і сілавікі наконт таго, што ж там з тымі 167, таму што, ну, нейкія там, можа быць, аператыўныя дзеянні праводзяцца, не хочуць спугнуць. Ну, допустим, такая версія. Тым не менш, але калі гэта ёсць, калі гэта даказана, калі вот мы ўсе ўсё гэта разумеем, што менавіта ўсходні наш сусед стаіць за ўсім гэтым, то якія лагічныя дзеянні? Здавалася б, перасунуць нейкія падраздзяленні вайсковыя бліжэй да ўсходняй мяжы, паставіць нейкі заслон з памежнікаў, можа быць, увогуле там пачаць аднаўляць мяжу з Расіі. Нічога гэтага няма, не кажучы ўжо пра тое, каб там МЗС стаў у гордую позу, зрабіў нейкую гучную заяву. Ну, па-першае, сёння МЗС выклікаў амбасадара Расіі, амбасадара Украіны, таму што там і грамадзяне незразумела якія. Да, я чытаў афіцыйнае паведамленне. Другое, зараз ідзе расследаванне. Тут фармальныя прынцыпы павінны быць. Афіцыйна ж гэта не расійскія марпехі, то сюды прыйшлі з дакументамі адпаведнымі. Гэта прыватная ваенная кампанія з пункту гледжання юрыдычнага да Расійскай Федэрацыі. Тут тое, што яе грамадзяне удзельнічаюць у незаконных ваенных фарміраваннях, якія не належаць фармальна Расіі, гэта ну, не дае нам падставаў афіцыйна такія заявы рабіць. З іншага боку, вось на мой погляд. Ведаеце, саюзная дзяржава, АДКБ, іх жа патрэбна выкарыстоўваць не толькі ў адну браму, а можна выкарыстоўваць у іншую браму. Да прыкладу, у нас зараз старшынство у АДКБ. Чаму не склікаць АДКБ? Чаму
у нас на тэрыторыі ДКБ тут транзітам адкуль невядома знаходзяцца вось гэтыя незаконныя прыватныя кампаніі. Па-другое, на мой погляд, Беларусь павінна унесці канкрэтную прапанову о забароне дзейнасці транзіту і знаходжання на тэрыторыі ДКБ дадзеных любых кампаній. І мы павінны абменьвацца інфармацыяй. Каб Расія гэта таксама падпісала, альбо як мінімум гэта вывесці на парадак дня і паглядзець рэакцыю. Третье... Пётр, я выбачаюся, але вот мне падаецца, што вот гэты вот менавіта пункт, ён і гэта праблема даст больш шырокая. Мы уже не один раз казалі про тое, што Беларусь ледзь не прахадным дваром стала для не толькі вось атрымліваецца баевікоў прыватных кампаній, але і для расійскіх спецслужб. Варта прыгадаць толькі сітуацыю з украінцам Грыбам, якога тут спакойна выкрылі, спакойна вывезлі, і што? Ну, ведаеце, тут трэба разбірацца і пра ўдзел беларускіх спецслужб. У нас ёсць вызначаныя дамоўленасці. І тут трэба разбірацца з іншым. У нас жа ёсць некаторыя грамадзяне Рэспублікі Беларусь, якія знаходзяцца ў вышыку, але пры гэтым знаходзяцца ў Расійскай Федэрацыі. Да прыкладу, Юрый Баранчык. Яго ж адмовіліся выдаць. Яго павінны выдаць. В межах саюзнай дзяржавы. Да сёння яго не выдалі. І гэта ілюструе, што саюзная дзяржава на сённяшні дзень не працуе. Яна працуе толькі ў адну браму, а не так, як павінна быць. Ну, нарэшце, саюзная дзяржава не працуе, сказаў прадстаўнік праўладнай арганізацыі Беларусь. Справа ў тым, што усе інтэграцыйныя аб'яднанні на чале з Расіяй, яны ніколі не працуюць на карысць астатніх членаў гэтых арганізацый. І мы бачым, як Расія прытрымліваецца сваіх абавязкаў. Калі гэта выгодна, яна так іх выконвае. Калі не, яна іх не будзе выконваць. А зараз з новай канстытуцыяй, дзе прапісаны прымат нацыянальнага права, Канстытуцыі Расійскай Федэрацыі над міжнароднымі абавязкамі, відавочна, што гэтая сітуацыя яна не толькі продоўжыцца, але і будзе пагаршацца. Я не ведаю, наколькі мае сэнс зараз звяртацца да АДКБ ці ЕАЭС, таму што рашэнні прымаюцца кансэнсусам. Мы бачым, што ёсць групоўка Расія, Арменія, якая будуць блакаваць, і таксама Кыргызстан у гэтай групе знаходзіцца, якія будуць блакаваць тыя рашэнні, якія выгодны Беларусі і Казахстану. І мы бачым, чаго каштуе АДКБ у выпадку з канфліктам паміж Арменіяй і Азербайджанам. То бок, гэта геапалітычны інструмент інстытуцыянальнага кантролю, геапалітычнага выбара некалькіх постсавецкіх краінаў. І Беларусі у тым ліку. Таму проста трэба цвяроза падыходзіць да гэтай сітуацыі, рабіць адпаведныя высновы, у тым ліку узмацняць мяжу з Расійскай Федэрацыі. Пра гэта было абвешчана таксама гаспадаром Раўковым. Таму я не выключаю, што можа і будзе пэўная праверка боездольнасці праводзіцца, таму што таксама цікавы факт. 10 тыдзень таму назад Расія абвесціла раптоўную праверку боездольнасці ўсіх сваіх падраздзяленняў, якія дыслакуюцца ў заходняй і паўднёвай ваенных акругах. І мы таксама не атрымалі ад Расіі інфармацыю аб тым, што гэтая праверка будзе праводзіцца напярэдадні яе. І гэта таксама дэманструе, як Расія паводзіць сябе са сваімі фармальнымі хаўруснікамі. Таму я проста да таго, што ваенна-палітычная сітуацыя у нашым рэгіёне зараз эскалуецца Расійскай Федэрацыі, яна рыхтуецца да такіх даволі крупных камандна-штабных стратэгічных манеўраў Каўказ.
І самае цікавае, што звычайна гэтыя манеўры праходзяць на тэрыторыі паўднёвай ваеннай акругі. Але ў гэтым годзе таксама будзе да гэтых манеўраў далучаны ваенныя часткі, падраздзяленні заходняй ваеннай акругі. А чаму? Ну, вось цікава чаму. Відавочна, што расійскае кіраўніцтва сыходзіць з такіх сцэнароў, калі ваенна-палітычная сітуацыя ў Беларусі дэстабілізуецца, і ну, трэба праецыраваць сваю ваенную сілу дзеля таго, каб абараніць ці прасунуць свае нацыянальныя інтарэсы не толькі на ўкраінскім накірунку, але і на беларускам. Таму... Дякую, Арсений. Я выбачаюсь, у нас не так шмат часу. Пётр, все ж таки я вернуся до тэмы выбарчай і як эта сітуацыя можа паўплываць. Вось глядзіце, по выніку сёння я разумею, вот выкліканыя былі кандыдаты ў прэзідэнты ў цэнтр выбаркам, дзе ім сказалі пра неабходнасць забеспячэння узроўню бяспекі для тых, хто прыйдзе на масавыя мерапрыемствы, маюцца на ўвазе мітынгі. Так, з аднаго боку я разумею, гэта трэба забяспечваць, ёсць розныя людзі, нават без баевікоў дастаткова, але тым не менш, вот вся гэтая сітуацыя, калі я далей раскручваць, вот мы маем яшчэ 167 нейкіх вот умоўных баевікоў, якіх не знайшлі. Мы маем, можа быць, вот так сказаў Арсеній, што можа быць яшчэ пад'едуць, калі сапраўды маюцца планы дэстабілізацыі абстаноўкі. Да чаго гэта можа дайсці? Тут пытанне да нашых кандыдатаў, таму што на сённяшні момант ніводны з кандыдатаў так канкрэтна яскрава не выказаў сваю пазіцыю наконт дадзеных людзей, акрамя аднаго кандыдата, прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Мне цікава, напрыклад, Змітрыевай, Чэрэшня, Ціханаўскай, Канапацкай пачуць, што яны думаюць. Мы павінны кансалідаваць грамадства. Другое. Вы паглядзіце, як гэта выбарчая кампанія ішла паміж у нас. Рабілася напампоўванне нянавісці паміж прыхільнікамі дзеючай улады і прыхільнікамі апазіцыі. Страўліваліся паміж сопку людзі, проста рабілася ўсё мажлівае, каб была бойня. Тое, што мы з вами тыдзень таму назад абмяркоўвалі. Сёння нам патрэбна менавіта аб'яднанне і вакол адной тэзы бяспекі, суверэнітэта і незалежнасці Рэспублікі Беларусь. І я лічу, што лепш за ўсё было б, каб усе кандыдаты сабрались за адным сталом і прызналі, што мы павінны на гэты конт, на гэтых каштоўнасцях быць салідарны ўсе. Мы можам мець розныя палітычныя праграмы, як гэту незалежнасць рэалізоўваць, але мы не можам ставіць яе пад сумнеў. Ну, за тое, што Беларусь павінна быць незалежная, выказваліся ўсе кандыдаты да гэтага. Тым не менш, ўсё ж такі, Арсеній, ось ваше меркаванне, выбары, далей чаго чакаць? Ці варта чакаць, што пасля таго, як былі затрыманыя гэты, што, ну, фактычна, калі верыць вам, выкрылі планы, ну, не будзем гаварыць каго там, нечыя планы выкрыты, што тут па дэстабілізацыі абстаноўкі. Што далей? Нейкія новыя спробы будуць, ці можна, так бы мовіць, быць начеку, но расслабіцца? Ну, мне падаецца, што той спосаб, якім гэта інфармацыя была пададзена, дазваляе расійскаму кіраўніцтву адмовіцца ад сваіх першапачатковых планаў па дэстабілізацыі сітуацыі, такім чынам захаваць свой твар, і тады, ну, відавочна, што афіцыйны Менск паспрабуе, ну, неяк заглушыць гэтую тэму. Але гэта перш за ўсё сігнал Крэмлю. І ўсё залежыць ад таго, як Крэмль гэты сігнал інтэрпрэтуе. Па маім адчуванням, у Крэмлі прынята рашэнне даволі жорсткае прасоўваць свае інтарэсы тут у Беларусі, і я не выключаю, што сцэнар змены рэжыму з'яўляецца зараз асноўным. Таму, хутчэй за ўсё, нам трэба рыхтавацца не толькі да новых правакацый,
але і да больш сур'ёзнага ціску па ўсім напрамку з расійскага боку. Дякую вялікі. Пётр, коротко, ваш прогноз. Побачым справу расійскіх баевікоў у судзе, ці будзе як з белым легіёнам? Я спадзяюся, што пабачым. Дякую вялікі. Пётр Пятроўскі, Арсеній Сівіцкі, Зміцер Лукашук, сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.